Кніга Езекіеля, раздзел 18. «І прамовіў Господ да мяне гэтыя словы. Чаму ў вас у народзе паўтараеце між сабою гэтую прыказку ў зямлі Ізраіля, кажучы, бацькі з'елі няспелы вінаград, а аскома на зубах у дзяцей? Жыву я, кажа Господ Бог, не паўтарайце больш гэтыя прыказкі ў Ізраілі. Вось усе душы мае, як душа бацькі, так і душа сына мая. Душа, што зграшыла, памрэ. І чалавек, калі ён справядлівы, спаўняе закон і справядлівасць, не есць на ўзгорках і вачэй сваіх не падымае на ідалаў дому Ізраіля, і не ганьбіць жонку блізкага, і не набліжаецца да жонкі ў час яе нячыстасці, і не крыўдзіць нікога, вяртае закладзенае даўжніку, не рабуе, падае хлеб свой галоднаму і голага апранае ў вопратку, не займаецца ліхвярствам, і не вымагае працэнтаў, беражэ руку сваю ад несправядлівасці, справядліва вырашае паміж чалавекам і чалавекам, захоўвае мае прыказанні і пільнуе мае законы, каб рабіць праўду, такі чалавек справядлівы і жыць будзе, кажа Господ Бог. А калі ён народзіць сына ліхога, які пралівае кроў, які вінаваты ў адным з гэтых злачынстваў, якіх сам ніколі не рабіў, які есць на ўзгорках і які ганьбіць жонку свайго блізкага, крыўдзіць беднага і ўбогага, рабуе, не дае закладзенага і падымае вочы свае на ідалаў і дапускаецца агіднасці, займаецца ліхвярствам і вымагае працэнтаў, ці ж такі будзе жыць? Не, не будзе. Дапускаўся ба ўсіх гэтых злачынстваў, таму ён напэўна памрэ. Кроў яго спадзе на яго самога. Калі бо хто народзіць сына, які бачыў усе грахі бацькі свайго, якіх ён дапусціўся, збаяўся і не рабіў падобнага да гэтага, не еў на ўзгорках і не падымаў вачэй сваіх на ідалаў дому Ізраіля, і не ганьбіў жонкі блізкага свайго, і не крыўдзіў чалавека, закладзенага не затрымліваў і не рабаваў, даваў хлеб свой галоднаму і голага апранаў у вопратку, адварочваў руку сваю ад крыўды, не займаўся ліхвярствам і не патрабаваў працэнтаў, спаўняў законы мае і выконваў мае прыказанні, такі не памрэ дзеля злачыннасці бацькі свайго, але будзе жыць. Бацька яго, бо строіў падкопы і рабаваў, і рабіў злое ў сваім народзе. Вось ён памрэ дзеля сваёй злачыннасці. І вы кажаце, чаму сын не адказвае за правіны бацькі? Дык жа сын спаўняў закон і справядлівасць, захоўваў усе мае прыказанні і выконваў іх, таму павінен жыць. Душа, якая грашыць, памрэ. Сын хай не адказвае за правіннасць бацькі, а не бацька за правіннасць сына. Справядлівасць справядлівага будзе яму залічана, і бязбожнасць бязбожніка на яго спадзе. Калі ж бязбожнік адвернецца ад усіх сваіх грахоў, якіх дапусціўся, і будзе захоўваць усе прыказанні мае і спаўняць закон і справядлівасць, будзе жыць, не памрэ. Усе злачыннасці яго, якіх дапусціўся, не будуць яму залічаны. У справядлівасці сваёй, якую робіць, жыць будзе. Ці ж воля мая, каб загінуў бязбожнік, кажа Господ Бог, і не тая, каб адвярнуўся ад дарогі сваёй ліхой і жыў? Калі ж справядлівы адвернецца ад справядлівасці сваёй і будзе рабіць несправядлівасць паводле ўсіх агіднасцей, якіх звычайна дапускаецца бязбожнік, ці ж такі будзе жыць? Уся справядлівасць яго, якую чыніў, не будзе залічана яму. У крывадушнасці, якой крывадушнічаў, і ў граху сваім, якім грашыў, у іх памрэ. І вы кажаце, несправядлівая дарога Господа. Дык слухайце, дом Ізраіля. Ці ж мая дарога не ёсць справядлівая? І ці не болей вашы дарогі ёсць несправядлівыя? Калі бо справядлівы адвернецца ад справядлівасці сваёй і будзе рабіць несправядлівасць, то памрэ. Памрэ дзеля грахоў, якія чыніў. І калі грэшнік адвернецца ад грахоўнасці сваёй, якой дапусціўся, і будзе спаўняць закон і справядлівасць, ён захавае душу сваю пры жыцці. Бо адумаўшыся і адвярнуўшыся ад усіх злачыннасцей сваіх, якіх дапусціўся, будзе жыць, не памрэ. І дом Ізраіля кажа, несправядлівая дарога Господа. Ці ж дарогі мае несправядлівыя, доме Ізраіля? І ці не болей вашы дарогі несправядлівыя? Таму, дом Ізраіля, буду судзіць кожнага паводле яго шляхоў, кажа Господ Бог. Навярніцеся і пакайцеся ва ўсіх сваіх грахах,
і не будзе ў вас спакусы для злачыннасці. Адкіньце ад сябе ўсе грахі свае, у якіх жылі, і стварыце сабе новае сэрца і новы дух. І навошта мелі б вы паміраць, дом Ізраэля? Бо я не хачу смерці грэшніка, кажа Господ Бог. Навяртайцеся і жывіце.